Першы прыпынак у нашым маршруце месца ўжо знаёмае. Дзіцячая пляцоўка па вуліцы Луцкай у Брэсце трапіла пад прыцэл пракуратуры яшчэ ў маі. Тады там пасярод двара стаялі каменныя пачвары, бетонныя аркі. Але на іх месцы нядаўна з'явіліся бяспечныя дзіцячыя арэлі і яркая горка. Сегодняшняя контрольная проверка показала, что приняты меры по безопасности данной дворовой территории. Здесь установлена новая площадка. Старые постройки, которые здесь были, которые были опасны для детей, демонтированы. И я думаю, что сегодняшняя площадка полностью соответствует всем требованиям. Раньше здесь были ужасные какие-то катакомбы, какие-то арки. Очень небезопасно было для детей. Сейчас построили такую красоту. Мы, надеюсь, скоро подрастем и будем здесь прыгать, бегать и играться. Упасть можно было и там что-то себя вывихнуть, сломать. Но вот сейчас вот все стало безопасно. Але калі ў гэтым двары на адну праблему стала менш, то па вуліцы Пранягіна 54 яе яшчэ трэба вырашыць. Аб існаванні небяспечнай для дзяцей горкі ў пракуратуры даведаліся дзякуючы гарачай лініі. Мамы з гэтага двара самі забілі трывогу і нават самастойна спрабавалі вырашыць праблему, але пакуль безвынікова. Ну, горка дырявая. Вот то, что мы его сами замазывали и снизу подкладывали шинель кусок, и вот тут. Но все равно, если голыми ножками съезжать, цепляют они, царапают. А так была вот это вот все, вот эта дырка была. Небяспека можа чакаць дзяцей і на вадаёмах. Сёлета ў вадзе загінулі 4 дзіцяці. Брастаўчанка Крысціна Шорнікава жыве побач з вяслярным каналам. Яе дачцэ 2,5 гады. І ў такое гарачае надвор'е яны частыя госці на пляжы. Для купання Крысціна выбірае толькі агароджаныя участкі. Опасность на воде – это, конечно, всегда, даже если ты будешь смотреть за ребенком, зрительный контакт – это обязательно. Ну и, конечно же, всегда нахождение с ребенком, потому что все-таки вода – это непредсказуемая вещь. Вопытныя бацькі трымаюцца правіла выцягнутай рукі. Калі дзіця менавіта на такой адлегласці, яно ў бяспецы. Але нават гэтае правіла не заўсёды працуе. У нас сегодня многие дети находились вместе с родителями. Мама, например, у нас закатывала огурцы, ребенок в это время выпил щелочь. Сегодня у нас нет этого ребенка. У нас сегодня одна трагедия произошла, когда ребенка оставили одного в машине. Ребенок один находился, не смог выйти из машины, тоже погиб. Один ребенок пострадал в результате того, что на него упал тяжелый предмет. Поэтому сегодня я обращаюсь ко всем родителям. Будьте, пожалуйста, внимательны.